Дзень добры тым, хто глядзіць. Як я анансаваў, сёння ў мяне на канале цікавая размова. Я думаю, што тых, хто знаёмы з беларускай рэчаіснасцю, ён уже пазналі. Доктар Дмітрый Шыгерскі, і будзем гаварыць пра дастаткова непрыемныя рэчы. Вітаю, Дзіма. Прывітанне ўсім гледачам, вітаю. Пра што сёння пойдзе гаворка? Прынамсі, мяне крышку занепакоілі пэўныя тренды ў грамадскай думцы, фармаванні грамадскай думкі, якія пачалі з'яўляцца дзесьці з красавіка месяца, крышку пазней, хаця частка была раней, і такое ўражанне, пра гэта я ўжо казаў у некаторых відэо, што мы стаім перад мяжою, калі беларуская супольнасць, беларускае грамадства, будзе проста расколата на некалькі лагераў, якія будуць проста ненавідзець адзін аднаго. І ў такім выпадку знешнім сілам дастаткова лёгка будзе ў палітычнай прасторы, гледзячы за ўсім яна будзе фармавацца, граць ролю залатой акцыі альбо залатой скрыпкі. Размова, я думаю, у нас пойдзе ў фармаце дыялогу. На пачатку крышку, што называецца, я больш перацягну на сябе коўдру, пасля думаю, што Дзіма, як лепшы спецыяліст, будзе проста казаць больш ён. Адразу па мове. Базавая мова беларуская, калі там некаторыя тэрміналогіі альбо спецыяльныя паняцці, будзем пераходзіць на іншыя мовы. Цяпер, пра што я кажу? Ёсць, прынамсі, тры тренда ключавых, якія заўважыў. Першы, гэта 10 год таму пачалі распаўсюджвацца чуткі, і, в прынцыпе, зараз нават у Фейсбуке ўжо бачна, што некаторыя, прынамсі, маі падпісчыкі напішуць наўпрост, што яны бачаць тых людзей, якія займаюцца прафесійна распаўсюдам чутак, але чуткі пайшлі пра тое, што праграмісты, всякія айцішнікі, нехарошыя людзі, яны багата зарабляюць, яны жыруць, ні хрена не робяць. Такое традыцыйная гульня на беларускую жабу, але гэта такая доўгатэрміновая праца. Другое, гэта былі некалькі тэзаў, якія заходзілі з розных бакоў, калі браць ужо сучасны палітычны крызіс, як з боку цяперашніх умоўных пратэстоўцаў альбо апанентаў Лукі, так і з боку сучаснага атачэння Лукашэнкі. Першае, я нагадаю, гэта была спроба закінуць пра падзел захад і ўсход з вуснаў Ціханаўскай. Я не ведаю, ці яна сама сказала, ці проста хтосьці падказаў, але гэта не зайшло. Наступная тэза, якая была, скажем так, ёсць часткай палітычнай камунікацыі і палітычнай кампаніі, гэта агрэсіўны лозунг «Я, мы 97%». З аднаго боку, гэта мабілізацыя, разумею гэта, але з другого боку, гэта супрацьпастаўленне. У кароткатэрміновай перспектыве ён не дае расколу, ён дае, скажем так, мягкае спаўзанне. Але паколькі мы пераходзім ужо доўгатэрміновае супрацьстаянне, гэта ўжо пэўна небяспека. З іншага боку, люстраным бокам спробаваць закінуць гэтага «Я, мы бацька», дакладней «Я бацькі», што таксама не зайшло з боку атачэння Лукашэнка, але гэта была спроба фактычна стварыць люстраныя механізмы, якія паднялі актыўнасць і агрэсію з другога боку. І, в прынцыпе, часткова гэта зараз адбываецца, прынамсі, за кошт працы дзяржаўнага тэлебачання, таму што па той інфармацыі, што ў мяне ёсць, у пэўных населеных пунктах, там, дзе прыхільнікаў пратэсту меней, іх пачынаюць кліваць уже проста суседзі. То бишь змяшчаецца ўзровень супрацьстаяння з улада народ на народ, каб яны пачалі жэрці адзін аднаго. Далей, спроба разыграць проста рэлігійную карту, яна не зайшла, таму што па адной простай прычыне, што беларуская супольнасць, яна не рэлігійная, як такая. Але, прынамсі, нягледзячы на тое, што проста рэлігійнае супрацьстаянне яно не зайшло, і куратары з боку, хутчэй за ўсё, Расіі, яны не ўлічылі фактар пратэстантаў, што Беларусі рэальна 3 канфесіі, а не 2. Спроба сутыкнуць праваслаўных каталікаў не зайшла, але ідзе спроба проста асобна паставіць у пэўную, скажем так, вельмі абмежаваную або незручную або агрэсіўную пазіцыю каталікоў, каб яны праявілі пэўную агрэсію датычна ўсіх іншых і, адпаведна, атрымалі у адказ таксама агрэсію. І зараз ёсць яшчэ некалькі такіх, скажем так, больш дробных хадоў. Гэта менавіта прамысловасць, гарадскі сярэдні клас, гэта дзяржаўныя прадпрыемствы. Тэзы, якія закідаюць. Фактычна мы становімся сведкамі такого невялічкага фрагментавання нашай супольнасці. Нават сярод пратэстоўцаў, дарэчы, гэта таксама ёсць па розных групах, што альбо наша група, альбо ніхто, і гэтак далей. І калі такі працэс, на мою думку, будзе працягвацца, то пра выпрацоўваць гэтай еднасці з агульнанацыянальнай платформы можна будзе забыць на пэўны час. Раз. І другая частка, што кансэнсус, прынамсі, эліт, якія былі прадстаўлены канец 19 года па пытаннях на незалежнасць, он тут таксама можа рассыпацца. Я думаю, што цяпер я аддаю пас Дзіме, хаця б проста на контррэфлексіі па тым, што я сказаў.
Я б дадаў яшчэ, на мой погляд, вельмі важны пункт, гэта пра сцяг, пра спробу супрацьпаставіць чырвона-зялёны бел-чырвона-беламу. Да яго мы вернемся. Ну, а зараз, чаму гэта адбываецца, як я лічу? Глядзі, у нас адбыліся падзеі, якія парадзілі пад'ём. Гэты пад'ём, калі ён не прывядзе да якой-то мэты, ён пераходзіў у дэпрэсію. Але сацыяльная псіхалогія кажа, што калі грамадства пераходзіць у стан дэпрэсіі, з дэпрэсіі выхад адзін праз агрэсію. То есть яна павінна ўзнікнуць, ну, як бы па тэорыі, скажем так. І калі ўзнікае агрэсія, пры гэтым есть аб'яднаная нацыя, то зразумела, што гэтая агрэсія будзе на каго? На Александра Григорыча, перш за ўсё, на тую фігуру, якая являецца сімвалам усяго таго, што не задавальняе. Там эканамічна, палітычна, сацыяльна, як заўгодна. Можна? Вот зараз я перапыню. На мою думку, гэта адбылося раней. Гэта адбылося, калі дзяржава закрылась па каранавірусу. Дэпрэсія, агрэсія. Таксама часткова, перад самымі выбарамі. Часткова, але калі паявілись выборы, гэта все не пайшло да агрэсіі, гэта агрэсія была маленькай часткі, той, якую умоўна можна сказаць старая апозіцыя, або тыя, хто былі палітызаваны даўно, тыя, хто разумеюць, што адбываецца, ну колькі гэта, ну у лепшым выпадку 20 асоб, так? Ну можа нават 15, як ты лічыш? Я думаю, што меней. Нават меней. Тут пытанне гарадскі сярэдні клас быў апалітычны, і па якому ударыла яшчэ сакавік. І сакавік, так, но пасля гэты гарадскі сярэдні клас, у яго з'яўляецца надзея, якая праяўляецца вось праз гэтыя грацыі, праз бабарыку, цыпкалу, пра што заўгодна. Вось зараз мы все зменім. Гэтая надзея прыводзіць і вядзе зараз да таго, што вось аб'ядналіся як-то больш-менш, выйшлі на вуліцу, праявілі гэта ў фізічнай актыўнасці, хаця б у гэтым хаждзенні туды-сюды. Потому что, разумееш, ну яно ж трэба, гэтую энергію трэба ў нешта направіць, накіраваць, яна павінна як-то выйсці. Ну вось яна выходзіць праз сцягі, праз лозунгі, праз тое, што людзі пачалі размаўляць не толькі і онлайн, і не онлайн, но гэты клас зараз, калі не ўзнікне якога-то цуда, што вось якім-то чынам Лука сыдзе, ён выходзіць у дэпрэсію, ён павінен выйсці ў дэпрэсію. І вось пасля, што з гэтай дэпрэсіяй можа адбывацца? З гэтай дэпрэсіяй можа пачаць адбывацца традыцыйная беларуская партызанка. У всякіх такіх варыянтах накіраваных, ну, зразумела, на тых, да каго змогуць дацягнуцца. Гэта МВД, гэта там тыя, хто прымаў удзел у фальсіфікацыі выбараў, гэта настаўнікі, і мы бачым гэту агрэсію уже зараз, часткова па сацыяльных сетках, потому як да іх ставяцца, па вось гэтаму тренду мы там не абслугоўваем таго-сяго і гэтак далей. У рэжыма ёсць патрэба гэта разбіць і накіраваць на нешта іншае. Калі ты не можаш пазбегнуць агрэсіі, трэба знайсці іншы аб'ект, на які яна можа быць прыкладзена да якога аб'екта. І вось пачынаюцца ўсе гэтыя спробы. Ну все як бы зразумела. Адзінае, што я пачну казаў пра сцяг, таму што, на мой погляд, са сцягам крыху іншая справа. Гэта справа экзістэнцыяльнага апраўдання гвалту. То есть грамадства не прыняло гвалт. І у тым ліку, наколькі я ведаю, нават у тым жа міліцыі і участкі тых, хто там працуе, асабліва калі мы кажам пра мястэчкі, пра маленькія гарады, пра звычайных міліцантаў, якія не ОМОНы, але гэта ж абсалютная большасць. Яны абсалютна незадаволеныя тым, што так адбываецца. І зараз у тым ліку і тых, хто за Лукашэнку, яго ядерны электарат. У іх таксама гэта не вызвала прямо вось, ну вось гэта добра, нам это падабаецца і гэтак далей. Не, яны ад яго не адвярнуліся, але гэта таксама і здесь ім трэба расказаць, распавесці, даць чаму мы маем права на гэты гвалт. І гэты гвалт, ён пераходзіць з юрыдычнага такога вось аспекта, что тому, что там держава, не держава, а то, что есть абсолютно экзистенцыйны вораг, фашисты. И вот с гэтымі фашистами мы змагаемся, гэта война, а на войне ни про який там закон, про нешта яшчэ казаць не приходится. На войне, як на войне, трэба знішчаць ворага. И вот гэты вораг, и нават калі большасць беларускага грамадства, на большасць гэта не спрацуе, то здесь ёсць як бы два адресата. Першы адресат.
гэта тыя, хто гвалт учыняюць, таму што ім трэба як-то таксама даць, чаму, навошта, чаму я гэта раблю. Вось ім кажуць, вы змагаецесь з фашыстам, вы захищаеце дзяржаву, вы захищаеце народ, вы захищаеце все, што заўгодна, тады яны гэта разумеюць. Вось смысл вашага жыцця ў гэтай барацьбе. І вам не патрэбны ніякія іншыя юрыдычныя, там, маральныя, яшчэ якія-то апраўданні таго, што вы робіце. Ну, по гэтаму, значит, ну, а по остальных, ну, усход-захад, зразумела, так сказать, по традыцыйна. Мне кажется, што тут няма якой-то занадта асэнсаванай палітыкі, яны просто перабіраюць усе магчымыя варыянты і глядзяць, што спрацуе, што не спрацуе. Ну, глядзі, улічваючы колькасць менавіта тэхнолага, таму што у працы ўлады была вельмі цікавая, былі вельмі цікавыя этапы. Глядзі, першы гвалт он быў натуральнасць для Лукашенко, прашу прабачэння за магчымы цынізм, але з майго пункту гледжання натуральны, таму што такое гарадскі сярэдні клас, гэта група, які не ёсць людзьмі тэлевізара, яны па-за камунікацыі звычна да дзяржавы. Лукашенко гэта можна по-рознаму казаць, можна мінімальна, скажем так, лагодненька казаць, што гэта аўтарытарны лідар, можна казаць, што дыктатар. Але ў любым выпадку, нават лайт-версія, аўтарытарны лідар, калі ты маеш групу людзей, прычым група, ну, мякка кажучы, афігенная, каля мільёна выбаршчыкаў, якія супраць цябе, яны кажуць, што яны супраць цябе персанальна, раз. Другая частка, што гэта мільён, ты да яго не можаш дагрукацца, таму што яны не карыстаюць твоімі сродкамі падачы інфармацыі, яны не вераць твайму слову, у тым ліку, таму што ты не падаеш туды інфармацыю. Реакцыя любой аўтарытарнай сістэмы – гэта даць в лоб. Прычым даць в лоб жорстка, каб напалохаць. А далей атрымалась вельмі цікавая штука, што якраз такі далейшая мабілізацыя, она пайшла на тэме салідарнасці, таму што звярні ўвагу, што колькасць пратэстоўцаў выйшлі далей па тэме салідарнасці. І гэтая тэма она могла б, в прынцыпе, быць, як бы сказаць, на мою думку, аб'яднаўчым матывам, і той же самы Лукашенко, ён мог бы выпетляць на ту ж самую канстытуцыйную рэформу, якую цяпер, каб адразу знайшлі ахвярнага казла. І першыя крокі ўлады, няхай на ахвярнага казла не пайшлі, але першыя крокі ўлады, от калі на вуліцах все скокалі, як класна асвісталі Лукашенко, прынамсі той па тым, што я чытаў па кіраванню, скажем так, ну, масавымі камунікацыямі і пабудове іх, фактычна гэта, на мою думку, была просто спроба, каб вось гэтую надлішнюю эмацыйнасць просто выліць. Умоўна кажучы, людзям трэба паплакацца. Ідзіце сюда, паплачьцесь. Вот вам жилеточка. Першы раз асвісталі, другі раз асвісталі, трэці раз бы ўжо выслухалі. Але пытанне ў іншым, што от да трэцяга разу не дайшло, то бишь эмацыйнасць выплеснулі, гвалт, зверню увагу, другі тыдзень, гвалт рэзка снізілі, людзі пахадзілі, а далей зноў-такі аўтарытарны лідар. А што далей рабіць? Далей трэба працаваць, а ты не ведаеш, як працаваць, у сябе няма механізму. І тут прыязджае, скажем так, дэсант з Расіі, і от яны пачынаюць перабіраць ізноў усе гэтыя тэзы, якая зойдзе, якая не зойдзе. Таму што з пункту гледжання мабілізацыі яны адначасова мабілізуюць лукашэнкаўскі электарат. Тут не трэба яго недацэньваць, ён ёсць. Ён ёсць і дастаткова вялікі. Пытанне ў іншым, што гэта людзі па сутнасці сваёй пасіўныя, яны ніколі не выходзілі на вуліцы, яны не ўдзельнічалі ў публічнай камунікацыі таксама. Таму што яны лічылі, што гэта нафіг не патрэбна, ёсць Лукашенко, цар, бог, пророк, які все порішае. Давай так, гэта не лукашэнкаўскі электарат, то есть лукашэнкаўскі, ну, сэнс крыху іншы. Гэта так званыя лоялісты, якія ёсць пры любой уладзе, у любой сістэме, неважна, аўтарытарная, дэмакратычная, там, якая заўгодна. Ёсць там гэты лідар групавы, то есть частка грамадства, якая-то, звычайна лічыць, што каля 30-25% заўсёды падтрымлівае дзейнічую ўладу. І нават калі гэта будзе які-небудзь педафіл, некрафіл, гомасексуаліст, які яшчэ ёсць там сваіх подданых, ўсё роўна якая-то частка будзе яго падтрымліваць. То есть гэта не зусім ёсць, я б сказал так, глядзі, здесь есть две часткі. Ядерны электарат Лукашенко, які, як мне падаецца, невялікі, і прымыкаючы к нему лоялісты. Пры гэтым, калі, напрыклад, улада зменіцца, назаўтра яны пачнуць падтрымліваць каго заўгодна, хоць Ціхановскую. Хвілінку. Наконт лоялісты таксама, ёсць дельта, вот, калі браць палітычныя тэхналогіі. Зверні ўвагу, напрыклад, сітуацыя ў краіне, гэта электарат Януковіча, які не адразу перайшоў да ОПЗЖ, да Медведчука фактычна. І з другого боку цяперашні электарат Парашенка, які не адразу пачаў пераходзіць да голаса да ўсіх астатніх. Хоць гэта ён, то бишь нават лоялісты,
ёсць дельта при адсутнасці грамадскіх канфліктаў, яны расплышчаюцца на працягу 2-3 год, калі грамадскі канфлікт ёсць, то яны якраз таки застаюцца ў сваёй групе, яны вельмі рэзка агрызаюць. У нечым тут парадокс, але зноў-таки зараз скажу тое, што не спадабаецца тым, хто мае доўгі досвед у ліку змагання за рэжым Лукашенка. Але ў нечым вот такая сітуацыя, яна вельмі падобная на пазіцыю беларускай апазіцыі. Сорі за тавталогію. Калі заціснулі, ты ўжо в рэзервацыі ступаць далі няма куды, і ты просто агрызаешься на ўсё, што не твоё. Ты просто тупо, скажем так, со скалом. Гэта нармальная абарончая пазіцыя. Нормальная позиция, потому что им насамрэч няма куды отступать. Куды им отступать? Для чаго им ісці? Тым больш, што кажуць, што іх всего 3%. Магчыма, гэта, конечно, не так, но гэта таксама ўплывае. Ну ладно, давай пойдем до того, што адбываецца з грамадствам зараз. Як бы, окей, есть гэтыя спробы, наколькі яны зайдуць, сказаць цяжка. Я пакуль не бачу, каб нешта зайшло. Что ты, как бы, вось, а ў чым пытанне, што мы абмеркуем? Пакуль што я бачу, што гэта сапраўды не заходзіць з пункту гледжання с абодвух бакоў. Пакуль што варыянты аўтарызацыі яны ёсць. Але просто праблема ў іншым. Я не бачу ні з аднаго, ні з другога боку, пакуль што, нават намёку на абмеркаванне магчымасці дээскалацыі з пункту гледжання не вулічных акцый, а з пункту гледжання грамадзянскага дыялогу. Вось гэта небяспечна, таму што ў такім выпадку першая, другая тэза, якая зойдзе, яна паскуда будзе працаваць. І тады атрымліваецца, што калі у нас з'яўляецца некалькі фрагментаваных груп у грамадстве, некалькі такіх міні-супольнасцяў, то тады палітычнае поле Беларусі будзе проста неўстойлівым апрыорі. Гэта украінскі варыянт. У нас няма культуры дыялогу. У нас, паглядзі, нават калі мы возьмем, я не кажу про тое, што зараз, я кажу про апошнія там 20 з лішнім год. У нас жа усе палітычныя актары жывуць у маналогі. Нават у апазіцыі яны там выходзяць там адзін, нешта кажа, нешта прапануе, усе астатнія у лепшым выпадку могуць сказаць так або не, пасля пераходзяць да свайго маналогу. То есть у нас на гэтых актараў іх шмат, і яны кожны з іх працягвае свой маналог, робячы выгляд або насамрэч не чуючы іншага. То есть, окей, гэта натуральная пазіцыя для нашага грамадства 26 год, з чаго яна павінна мяняцца. І другое, а дзе гэты дыялог можа адбывацца? То есть, каб мы з табой размаўлялі, трэба, каб быў зуб. Каб грамадства размаўляла, патрэбна, каб узнікла якая-то пляцоўка. Звычайна... Альбо тэза, якую падзяляюць. Або тэза, якую падзяляюць, гэта адно. То есть, у нас ёсць одна тэза, там, Лукашенко перамог, другая тэза, Лукашенко не перамог, третья тэза, там, красно-зелёны, бел-чырвона-белы, захад, усход, все што угодно. Гэтых тэзаў шмат. Але дзе нават там на ўсход, на захад, насамрэч пытанняў вельмі шмат. Но нават падчас выбарчай кампаніі ведь яны не абмяркоўваюць. У нас была пустая кампания, абсолютно технологичное объединение на основе отрицания. Мы против Лукашенко, вот на этой основе мы объединяемся. Но для того, как это обмеркование началось, первое, потребна традиция, другое, воля, третье, пляцовка. Где яно может початься? Гляди, питание на конт самой компании, это было логично, потому что нават, когда мы берем тот же самый городский средний класс, базу компании, то по вялікім рахунку людям трэба было зноў-такі, яны патрапілі ў незвыклую сітуацыю, для іх яны выйшлі з зоны камфорта, ім трэба было тое, што паказалі, паказаць ворага, за каго гэта здарылася. Вот, адпаведна, гэта людзі не выступалі на пачатковым этапе за змену сістэмы. Тыя ж самыя тэзы, што давайте памяняем только Лукашенко, і будзе все вот так, адразу. Вось, але пытанне, што калі мы пераходзім на доўгатэрміновае, тут пляцоўка якраз таки не абавязкова, каб яна была агульна. Я просто хочу згадаць традыцыю, допустим, чэхаў, размовы ў господах, фактычна в кабаках. Калі пасля 68-го года, калі яны просто кучу вот таких процьма, таких дробных суполак, яны просто тупо, пачынаючы ад універсітэцкай, заканчиваючы рабочымі, яны просто абмяркоўвалі пытанне в кабаках, звычайна в господах. Вось, але была тэза. Але былі некалькі тэзаў, то бишь сэнс які абгаворвалась якраз такі тэзы Чэхія на савецкая ці не савецкая, Чэхія дэмакратычная ці не дэмакратычная. І пытанне ў Беларусі, на мою думку, гэта тое, што чым мы мусім, скажем так, прынамсі спрабаваць заняцца, я маю на ўвазе падмыя больш шырока, чым мы з табою,
Вось, але гэта шукаць такія тэзы, якія могуць быць аб'яднаўчы, просто іх закідваць, таму што у палітычнай камунікацыі тэза жыве тады, калі яны расходзяцца шырока. Тут может быть ці незалежнасць, солідарнасць, я не ведаю, мы самі, мы не самі. Просто тое, што можа зайсці значны частка насельніцтва. Ну, як бы і так, і не. Потому что для того, каб гэта абмяркоўвалася значнай часткай насельніцтва, традыцыі няма, месца няма, социальные сетки дрэнная штука, на мой погляд. Потому что атрымліваецца, што ўсе разбіліся па сваіх частках у социальных сетках, и каждый размаўляе з тым, хто ему падабаецца, то есть фактично каждая группа застаецца ў сваёй рэзервацыі. Таким месцам может быть парламент, калі б ён узнік нормальный, таким месцам могут быть какие-то сродки массовой информации, например, калі там беларускае тэлебачанне пачало неяк гэта уводзіць у грамадства. Мы разумеем, что этого не будет. А укидывать, ну окей, мы паспрабуем, конечно, гэта укидывать, но я як-то сомневаюсь, что гэта спрацуе. Глядзі, пытанне, ну, наконт парламента тут все ж таки ён будзе, пытанне просто як будзе фармавацца, скажем так, палітычнае поле. Наконт сацыяльных сетак я з табою згодзін, асабліва фармат тэлеграм-каналаў, ён вельмі цікавы якраз такі што да фрагментацыі, таму што больш тэлеграм-каналы яны не перадбачаюць зваротнай сувязі. Ты просто фігачыш, і табе адзіны зваротна сувязь, пакуль ты глядзіш, гэта калі паставіў какой-нибудь там ботика, які там дазваляе ставіць лайки, бо ты глядзіш колькасць падписчикаў, і все. Так? Вот, таму гэта не варыянт. Пытанне просто, калі умоўна кажаш, ці бачыш ты да фармавання парламента, да выхаду на фармат, умоўна кажучы, конституцыйнай рэформы, якая все ж таки хутчэй за ўсё будзе, хоць мне не падабаецца вось гэты тэрмін конституцыйная рэформа, які-небудзь пляцоўкі альбо якімись магчымасці запусціць такі дыялог. Ну, такими магчымасці, звычайна, ну што тут прыдумляць? Гэта усе варыянты гайд-парку, якія ў розных культурах яны існавалі. То есть фактычна какое-то месца, дзе людзі размаўляюць. Але ў нас такого месца няма. Як его зрабіць? Ну, магчыма, інтэлектуальная эліта, калі б яна зрабіла нешта. Ну, Алексеевич нешта такое пыталася рабіць, калі памятаеш, у ёй былі гэтыя сустрэчы з інтэлектуаламі. Ну, калі б гэта ўзнікла, то магчыма, гэта магло паспрыяць. Таму каб люди пачалі глядзець адзін на аднаго не праз прыцэл, а пачалі размаўляць. Ну, вось, собственно, вариантаў два. Або мы ідзем до таго, што мы глядзім адзін на аднаго праз прыцэл і лічым, што трэба забіваць, ну, або там у прыдзеле, у прямым сэнсе гэтага слова, фізічна знішчыць ворага, або знішчыць яго з дапамогай там чагосьці яшчэ, пры якога-нибудь прымусу. То есть это может быть информационный, может быть там праз той же ОМОН, праз суды, про то, что у нас зараз и отбывается. Слухай, вот тут вельмі цікавая рэч, і вот я думаю, што якраз так это ащенне Лукашенко ці оно гэта не бачыць, ці оно наадварот свядома гэта не дазваляе. Зверні ўвагу на плошчу незалежнасці, але па-за вялікімі мітынгамі, калі збіраецца да 1000 асобаў. Там вельмі цікава, вось гэта якраз таки той же самы гайд-парк. В режиме вольнага мікрафона людзі выйшлі, паразмаўлялі, штосьці абмеркавалі. То бишь, на маю думку, тут нават пры змене ўлады такія пляцоўкі ў Беларусі, як фармат пачатку альбо пэўнай навукі такой грамадскай камунікацыі, яны могуць быць карыснымі. І, дарэчы, не просто могуць, яны патрэбны. Да, і, дарэчы, тое, што Лука не выкарыстаў гэта, то бишь, я б, напрыклад, на месцы яго сказаў: окей, хочаце на плошчы незалежнасці, хлопчыкі, наце, кожны дзень. І там пастаянна стаіць апаратура, якая пастаянна падключана. Фігачце. І гэта бы вельмі класна зняла бы просто градус напружання. Калі такое ж саме запусціць па абласных цэнтрах, наогул вау. Ну, прыкладна тое самае рабіў Ціхановскі. То есть, што ён рабіў? Ён хадзіў з гэтым вольным мікрафонам і трансляваў гэта ў YouTube і атрымаў, то есть, як бы мы бачым, што запыт на такое ёсць. Але навошта гэта? Першае, калі б ты быў на месцы Лукашенка, то мы б не мелі тых праблем, якія мы маем. Ён на сваём месцы, ён такі, як ён ёсць. І навошта, я не бачу, навошта гэта грамадства, я разумею, я не бачу, навошта гэта ўладзе. Выпуск пары знізіць, скажем так, градус напружання, і калі улічыць, што дзяржава такі паліцэйская, то адсочваць тых людзей, каго можна прымусова, не то што прымусова там праз кайданкі, але стымуляваць да ўваходжання палітычны дыскурс на той ці іншай форме. Ну, тады мы выйдем на які-то варыянт, які есть скарочаны, усечённы, але ў Расійскай Федэрацыі. Калі ёсць розныя там ломы, якія все-таки як-то камунікуюць. Да, з імі маніпулююць, да, з імі,
но тады гэта не будзе паліцейская дзяржава, Лукашенко перастане быць Лукашенко. Ты Ну, хочаш, каб угаварыць воўка, каб ён перастаў есці мяса? ну разумееш, з іншага боку, гэта пытанне ў тым ліку часткова кітайскіх правінцый Макао, Гонконга і гэта таксама фармат таго ж самого Сінгапура, які не ёсць частка Китая. І калі паглядзець колькасць беларускіх нават іломаў і прадстаўнікоў эліты праўладнай, якія захапляюцца Сінгапурам і асобнымі тэрыторыямі Китая, то ці не лічыш ты, што гэта можа быць прымальным для беларускай улады, ці пасля трансфармацыі, ці да трансфармацыі, ці гэта можа быць прымальны механізм для беларускай улады менавіта такім чынам спрабаваць прывучыць да камунікацыі? Для улады без Лукашенко, без усякого сумнения. Да, улады, пакуль там ёсць Лукашенко, не, тому что у яго абсолютно іншая модель успрыяцця улады. У него ёсць, у его архаічна вельмі погляд. То есть, вот я хозяин, я всех примушу, я всех, усе будут рабіць тое, что я лічу патрэбным. Таму ён і такі, калі б у яго не было такой мадэлі, так у нас бы не было тых праблем, якія ёсць. Я не зусім разумею, а што мы абмяркоўваем? Как бы яно было добра, калі б Лукашенко змяніўся? Ну, канешне, было б добра, але ён не зменіцца. Окей, давай абмяркоўваць іншае у такім выпадку пытанне. Ці могуць апаненты Лукашенко, прадстаўнікі эліт самі стымуляваць такія працэсы па-за Лукашенком, пры тым, што Лукашенко застаецца пры ўладзе? На тым ці іншым узроўні. Калі мы кажам прадстаўнікі эліт, то давай разделім. Эліты, якая праўладавая, Так. гэта одна эліта, а эліты, якая умоўна апазіцыйная, калі ты лічыш іх элітамі, тому што гэта пытанне, лічыць іх элітамі ці не, гэта другой как бы суб'ект дзеяння гэтага грамадска-палітычнага. Праўладавыя, магчыма, паспрабуюць недзе, ну, як звычайна, ціха, спакойна там дамовіцца, пераканаць, уздзейнічаць. Я гэта не выключаю, але тое, што зараз гэта будзе прынята, я сумняваюся. Значыць, палітыкі не, але глядзі, просто калі мы берем праўладны... Пачакай, я скончу. Другая частка улады, ну, умоўна кажучы, апазіцыя ў шырокім сэнсе. Не толькі палітычная, но і тыя там дзеячы культуры, дзеячы там мастацтва, проста ломы, якія не прымаюць Лукашенка або прымаюць Лукашенка, але лічаць, што патрэбны змены. І не залежаць ад яго. Ну вось, калі яны зробяць нешта, такую пляцоўку, калі яны пачнуць у ёй прымаць удзел, то гэта будзе цудоўна, і гэта будзе вельмі карысна, але пакуль я таксама такога не бачу. Ну, глядзі, пакуль што ёсць профільныя пляцоўкі менш з вузкім колам. Гэта тое ж самае пры сэзах групы, якія абмяркоўваюць, прынамсі, эканамічныя пытанні. Самі праўладныя эліты неаднародныя, таму што давай глядзець бізнес, які ў Беларусі пакуль што завязаны на ўладу, той ж самы нават IT-бізнес, які пачаў пэўныя спробы такого дыялога запусціць. Частка, скажем так, з групы сілавікі наўрад ці, але пытанне эканамісты так, знешняя палітыка, ну, Макей 50/50, таму што Макей таксама ўсё ж такі больш такі аўтарытарны, хоць ён любіць так кшталту дыялога. Вось, пытанне просто, што пакуль што гэтыя пляцоўкі, тыя, што прынамсі я бачу, на вельмі маленькія, і яны звужаны. Праблема ў тым, што ці можа, на твою думку, вот куча такіх вот бурбалак перарасці ў нешта, ну, калі не сістэмна, то прынамсі ўплывовае. Тэарэтычна так, практычна не ведаю. Мне якраз вот тое, што ты кажаш пра вот гэтыя групы, якія абмяркоўваюць там так ці інакш узкапрофільныя, мне кажется, што гэта іншае, гэта не пра грамадства, гэта пра выпрацоўку якіх-то рашэнняў. А вось пра грамадства, гэты дыялог, гэтае абмеркаванне, яно павінна стаць агульнанацыянальным. Або гэта, ну, так, прымітыўна кажучы, усе ідуць у якія-то там кафешкі, кабакі і пачынаюць размаўляць адзін з іншым. Але з чаго гэта адбудзецца, я не разумею і не бачу да гэтага прадпасылак, або ўзнікае якое-то месца, дзе людзі пачынаюць размаўляць адзін з аднім, но усе з усімі размаўляць не могуць. Павінны размаўляць прадстаўнікі розных груп, якія пачынаюць размаўляць адзін з аднім. То есть, напрыклад, умоўна кажучы, там прадстаўнікі старой апазіцыі, якія там 5, 7, 10 чалавек, якія пачынаюць якім-то чынам камунікаваць з новай апазіцыяй або з гэтымі групамі. Прадстаўнікі часткі ўлады, якія таксама пачынаюць. Першае пытанне, дзе ім пачаць камунікаваць, як на гэта будзе рэагаваць Лукашенко. І асноўнае пытанне, а ці ёсць у іх воля гэта рабіць? Паглядзі,
ведь фактычна асноўная сіла, як мне падаецца, на гэтых выбарах это бабарыкінцы. Ты з гэтым пагадзішся ці не? Так, так. І у іх не было і нават попыткі дыялога. Весь час яны... У іх і зараз няма. І зараз няма. Увесь час у іх была спроба монополізацыі палітычнага пространства, монополізацыі повесткі, монополізацыі пратэста, і зараз яны працягваюць у тым жа ключе. То есть, ну, я не ведаю, я не вялікі эканаміст, але гэта можа ведаць там якая-нибудь маркетингавая тактика по захопу рынка і монополізацыі вось якой-то нішы, якую яны спрабуюць перанесці ў палітыку. Фактычна ведь бабарыкінцы, яны ведь не адказваюць нават на тыя тэзы, якія закидваюць з розных сторон да іх. Яны просто працягваюць тупа паўтараць свае тэзы і існуюць у тым жа маналогу. Где мы бачым дыялог паміж кімсьці яшчэ? Я таксама его не бачу. Слухай, а пытанне такое. Вот глядзі, мы пачалі з таго, што група, якая зараз пратэстуе... Хвілінку. І паглядзі, у якому-то сэнсе бабарыкінцы зеркаляць Лукашенко. Так. Ну, історія, згадаць, каб перамагчы дракон, трэба стварыць дракона. Ну, я с этим, мы можем, это отдельная тема, давай не будем зараз стоять. Яна долгая, тяжкая, на літр доброго віскі и так далее. Значит, нет, яны фактично зеркалят Лукашенко, ён монополизуе, яны монополизуют. Все тягнут на себе, но при этом, ну окей, на якому-то моменте им это удалось, зараз, бачиш, яны ствараюць партию. Вот наконт партыйнага будаўніцтва, манополізацыя або шырокага кола. Глядзі, з тэзаў, які у нас прагучалі, што частка грамадства, якая зараз актывізавалася, она непазбежна пойдзе ў дэпрэсію, і варыянтам дэпрэсіі або выхад праз дыялог, або выхад, скажем так, агрэсіі на кагосьці. То бишь, або ты выпускаеш, і гэта супадае, гледзячы за ўсім. Па ўсім гэта будзе супадаць якраз таки з працэсам стварэння... Завагу зраблю. Да. Прашу прабачэння. Глядзі, нават гэты дыялог, гэта таксама хутчэй за ўсё будзе агрэсія на першым этапе. Просто або гэта будзе агрэсія, якая выйдзе праз вербалізацыю і камунікацыю, або гэта будзе фізічная агрэсія. Так. І вось глядзі, пытанне ў іншым, што у нас ёсць дастаткова вялікая група насельніцтва, якая сыходзіць дэпрэсняк, непазбежна, таму што тое, што Лука запусціць ці сам, ці не сам працэс там стварэння канстытуцыі, ты ж разумееш, я думаю, не трэба казаць, што гэта будзе кіраваны працэс, і там не будзе шырокага кола. Адпаведна, тых, хто не залучаны, яны палічаць сябе пакрыўджанымі. Залучаны, вельмі, можа быць, дарэчы, будуць залучаны бабарыкінцы, но але гэта іншае пытанне. І на гэтым фоне мы маем дельту прыкладна год, таму што 2-3 месяца абмеркавання, 2-3 месяца гэта запуск, умоўна кажучы, рэферэндума, пасля выбараў. Ну, сумарна гэта год. І за гэты год ці лічыш ты, што група, ну, просто гэта можа быць нефармальная група, якая пачне спробы менавіта камунікаваць пра будучыню Беларусі, вот у абсалютна розных фарматах. Якраз такі з тымі, хто в дэпрэснікі. Што гэта можа быць таксама удалая палітычная тэхналогія, каб гэтых людзей замкнуць на сябе. І вот тут якраз такі пытанне пляцовак, іх можа быць тысячы, калі гаворка ідзе пра групу. Тэарэтычна, наверное, так, але гэтая група, яна павінна быць як-то структурирована. Так, натуральна. Гэта мусіць быць структура, арганізацыя, суб'ект. Так, яна павінна з'яўляцца якім-то суб'ектам. Калі такі суб'ект з'явіцца, калі ў яго з'явіцца пляцоўка, то, магчыма, якую-то частку, прычым, як мне падаецца, частку, як сказаць, найбольш адукаваную, найбольш, прокачанную у палітычным сэнсе, яны могуць на себе замкнуць. Так. А тут я бы сказал, что больше, потому что вот изноты, калі мы згадываем хартыю чэшскую, там же пайшло з групы інтэлектуалаў, вот фактычна табе структура, якія пасля распаўзліся на гарызантальную структуру, пачалі камунікаваць. Зараз у сучасным інфармацыйным прасторы гэта значна лягчэй. Яны пачалі камунікаваць, скажем так, гарызантальна. І далей вот твоя класная тэза, што спачатку падцягваюць пракачаных, але пракачанасць становіцца часткай структуры. Атрымліваецца рэплікацыя структуры, вот таких кропачак становіцца болей. Это, дарэчы, калі мы ўжо говорим пра тую ж самую тэхналогію, гэта тое, што спрабаваў, дарэчы, зрабіць Ціхановскі на сваіх каналах, тому што там же быў не адзін канал, он таксама спрабаваў, але ён абмежавана рабіў, тому што для яго было пытанне лаяльнасці па тэзах. То бишь, каб людзі просто рэплікавалі ягоны фармат.
А тут пытанне, што калі лаяльнасці па тэзах дадатковых няма, а гэта просто спроба атрымаць зваротную сувязь, але ёсць, умоўна кажучы, 2-3 ключавыя тэзы. Гэта можа быць там Беларусь, это можа быць там, умоўна кажучы, Беларусь там незалежная, просто пофіг на ўсіх. Это можа быць там трансфармацыя какая-нибудь там лічбавая, якая заўгодна. Гэта можа быць сацыяльная дзяржава, калі камусьці падабаецца. Але просто некалькі тэзаў, якія вось гэта першая група палічыць просто збіральнымі. Я б сказаў так. Разумееш, у яго было пытанне лаяльнасці па тэзах. Я бы сказаў, што здесь патрэбна, пажадана, каб узнікла лаяльнасць па умовах камунікацыі. Так, таксама. То есть не по тезах, а потому что мы домовились, что мы вось прытрымліваемся каких-то умоў, у якіх мы застаемся по процедуры у якім-то сэнсе камунікацыі. Про тое, что мы готовы размаўляць адзін з другім, чуць якім-то, вось калі гэта ўзнікне, то гэта будзе цудоўна, каб гэта ўзнікла яшчэ раз структура, ресурсы і месца. Таким месцам можа быць, той же інтэрнэт тэарэтычна можа ім стаць. Але не заўсёды на том этапе. Офлайн камунікацыю нельга адмяняць, она рано... Не, на першым этапе пакуль узнікае гэта дамоўленасць, што мы робім які-то, я не ведаю, дыскусійны клуб будучыня Беларусі. Так, напрыклад. Напрыклад. Но наколькі гэта зойдзе? Таму што наколькі тыя, хто зараз пачалі палітызавацца, дазрэлі да таго, каб абмяркоўваць сур'ёзныя пытанні. Наколькі ім гэта цікава? Наколькі яны скажуць, вось раз сабраліся нудныя мужики, там жанчынкі і пачынаюць несці якую-то фігню, а нам трэба простыя рашэнні. Вось нам правильно сказаў там, я не ведаю, умоўны X, або A, або B, там, что вось простое решение, мы зараз все идем на участок, мы зараз все голосуем, и все изменяется, и будет вам счастье. Або зараз мы все подключаемся до конституционной реформы, ходим там, строим отзывы депутатов, робим, подписываем еще нечто, какие-то звороты, и будет вам счастье. Так и оно так не будет, но наколькі люди готовы зразумець, что простые рецепты не працуюць. Зараз нет. Тут пытанне якраз таки, калі хваля сыдзе, люди пачнуць ужо, скажем так, побачыць, что гэта рецепты не працуюць, потому что станам на бліжэйшы на цяпер і на бліжэйшы месяц гэта не зойдзе ад слова зусім. А на моменце, калі хваля першая гэтай эмацыйнасці она спадае, пажадана з пенай таксама. Гэтага не атрымаецца. Хваля можа застацца, вось пена пажадана, каб кудысьці это. Пена, да. В прынцыпе, цікава пакуль што размова. Першая, думаю. Что, все, пачынаем якую-нибудь ініцыятыву. Так, ты зараз у Бучы, не? Я зараз у Ворзеле. Ворзеле. Окей, ворзельско-нью-йоркский диалог. Да, то бишь Буча тая канапа, скажем так, куды ты прыязджаў, яе ўжо няма. Нет, я кажу, все, пачинаем ворзельско-нью-йоркский диалог и пачинаем подключать до его усіх жадающих и абмяркоўваць будучыню Беларуси. Да рэчы, гэта як адзін з фарматаў, але пакуль што, дзякую табе вельмі за размову, таму што адказу, што называецца, мы не сфармулявалі, але, на мою думку, мы паднялі цікавыя рэчы, пра якія варта асобна яшчэ прадумаць. Бо гэта каштоўна, з другого боку, тэхналагічна. Мне, напрыклад, было прыемна цікава. Окей, давай падсумуем. Не крыку, калі ты не супраць. Першае, наколькі, грамадзянскай супольнасці мае сэнс разумець, што калі ім укідваюць гэтыя тэзы пра тое, што багатыя супраць бедных, гэта дрэнна, і трэба на іх не весціся. А то, што захад, усход, гэта дрэнна, і трэба адказваць, чаму гэта дрэнна і небяспечна. Пра мы 97 і вось гэтыя я бацькі супрацьстаянне, што гэта таксама дрэнна і небяспечна, таму што пакуль мы будзем сварыцца паміж вось гэтымі ўсімі лініямі рэлігійныя, дзяржаўныя, прыватныя, мы не заўважым, як мы акажемся ў Расійскай Федэрацыі. Напрыклад. І калі у нас ёсць жаданне там не аказацца, то на гэтыя тэзы весціся не трэба. Гэта першае. Другое, што для таго, каб калі мы не хотим, у нас есть только две магчымасці, в принципе, якой-то, не две, больше, окей, что можа рабіць грамадства? Грамадства можа або сварыцца, або існаваць у атамізаваным стане, як гэта было там гэтыя 20 год, не ўключаючыся ў палітыку, або размаўляць. Нават але спрабаваць размаўляць. Так, нават, але спрабаваць размаўляць. Значит,
Калі у нас ёсць какие-то там люди, якія лічаць, што вось я там грамадзянін Беларусі, мне все гэта не безразлічна, то трэба усялякім чынам спрабаваць інтэнсіфікаваць гэтыя размовы, уцягваць у іх прадстаўнікоў розных груп, у тым ліку я лічу і лукашыстаў, і ядзерны электарат, і гэтак далей. Но для гэтага павінна ўзнікнуць пляцоўка, структура, якая можа гэтым займацца. Ну і яшчэ такая маленькая ремарка, што вельмі часта, калі мы кажам у кароткатэрміновай перспектыве мітынг, вялікі выхад, гэта важна, нават у сярэднетэрміновай перспектыве значна больш важна, калі ты, хто збіраецца ісці на мітынг, няхай малалікі, са сваімі апанентамі дзе-небудзь селі і проста пагаварылі разам. Не адзін на адзін, а больш-менш такой супольнасцю, каб пачуць адзін аднаго. І нават выпілі. І закусілі. Да. Ну, на гэтым усё. Всім шчасліва, відэа спадабалось, лайкайце, каментуйце, пішыце, ці хочаце вы яшчэ такога ж самага. І паралельна хочу зрабіць рэкламу. Дзіма робіць яшчэ з Юрасём Зінковічам свой цикл відосаў. Я на іх зраблю на іх спасылку. Ён называецца, зараз паспрабую, скажем так, это вымавіць. Сорі. Сиреневенький бесперспективняк. О! Сиреневенький бесперспективняк. Всего хорошего времени. Спасибо за то, что были с нами. До свидания. Счастливо всем.